Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Мы сустрэліся зноў і працягваем знаёміць вас з вялікімі кіна-відэафондамі Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Сёння вас чакае сустрэча з яркім, цікавым, самабытным чалавекам, музыкантам, этнографам, выдатным знаўцам народнай музыкі, мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам Нацыянальнага акадэмічнага народнага хору Рэспублікі Беларусь імя Геннадзя Тітовіча, народным артыстам БССР Міхаілам Паўлавічам Дрынеўскім. Прырода надзяліла Міхаіла Дрынеўскага выдатнымі музычнымі здольнасцямі. Ва ўзросце 13 гадоў ён ужо працаваў кіраўніком хору калгаса «Труд» у роднай вёсцы Тоніш на Гомельшчыне. У 1963 годзе скончыў Гомельскае музычнае вучылішча, а праз 5 гадоў беларускую кансерваторыю. Навучанне сумяшчаў з творчай дзейнасцю, працаваў з народным хорам вёскі Прыбыткі Гомельскага раёну, дзіцячым хорам палаца піянераў горада Гомеля. З 1973 года галоўны хармайстар, а 75-го мастацкі кіраўнік дзяржаўнага хору Беларускай ССР. Міхаіл Дрынеўскі сфарміраваў высокапрафесійны нацыянальны калектыў, што спрыяла ўмацаванню аўтарытэту нацыянальнай музычнай школы. Акадэмічны народны хор пад кіраўніцтвам Міхаіла Дрынеўскага прымаў удзел у шматлікіх міжнародных конкурсах і фестывалях, на якіх заваёўваліся ўзнагароды, дыпломы і любоў гледачоў. Міхаіл Дрынеўскі прафесар кафедры харавога дырыжыравання Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, заслужаны дзеяч мастацтваў, народны артыст БССР, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР, ганаровы акадэмік міжнароднай кадравай акадэміі. Узнагароджаны ордэнам працоўнага чырвонага сцягу, медалём і ордэнам Францыска Скарыні. Міхаіл Павлович, добрый дзень. Добрый дзень. Мы рады, што вы госць нашай студыі і хачу пачаць адразу вось з чаго. Ваша працоўная кар'ера пачалася ў 13 гадоў. А як атрымалася, што ў такім юным узросце вы ўжо кіравалі хорам? Я і сам не ведаю. Мусіць таму, што бацька, калі прыйшоў з фронта, дык ён прывёз з сабой губную гармонік. Так. На ім іграў старэйшы брат Дзіма. А я быў чацвёрты, пасля Дзімы Коля, Володя, я. А потым бацька купіў такі маленькі акардзіёнчык, дзе-то чацверць акардзіёна. І ён перайшоў старэйшаму, а губны гармонік уже нам. Потым бацька купіў чуць большы акардзіён. Старэйшы брат зноў узяў яго пад сваю ахрану. Ну, а нам перайшоў чацверць. І я іграў, так сказать, на слых, што чуў. Радыё не было, электрычества не было. Ну, знаете, такая далёкая у балоце вёска Тоніш. І када Русак пісаў: «Не едзь, мой милый, утонеш, не заедешь, а утонеш». Дорог уже не было, да. І вот я іграў уже на вяселлях, мяне уже прасілі, іграў на радзінах, на хрысцінах. І Георгій Майсеенко, ён быў заўклубам, быў клуб у нас уже тады вёсцы, прапанаваў мне, таму што я іграў, вот хору акампанировать. Я не знаю еще нот, ничего. Ну, пачаў з песень этих наших вясковых, народных песень. Да. Як-то еще раскладывал на 2, на 3 голосы, калі трэба было. Ну, вот так і пачалося. Ну, я думаю, што тут не толькі справа ў тым, што музычныя прыродныя здольнасці, так? Тут яшчэ і ўпэўненасць у сваіх сілах. Вось вы ўжо тады задумываліся над тым, што дырыжыраванне можа стаць вашай прафесіяй. Не, зусім, так сказаць, пра гэта не думаў. Во-першае, это была школа. Так. Вучыцца. По-другое, гэта ж было сялянскае жыццё. Яно ж патрабуе працаваць з цямна да цямна. Так. І поле, лес, балота, сякера, піла, каса. Тым больш, што бацька любіў, каб мы такія устраю нам музычныя даже вечары. Хто першы пойдзе танцаваць, таму мог даже рубля даць. Да, а другому уже 20 копеек хватить. Да. Пасля 7 классов я где-то послухаў, что есть музычное училище у Гомелі. Хотя уже мне тады просили, запрашивали и в Минск. Тому что я с хором своим вясковым першае месца ўзяў
на конкурсе смотры. Наш хор, я, повинны поехать в Москву на всемирный фестиваль молоді и студентов, да. Ну, потом так зробили, что поехал Туровский хор, и повинен я в зиме ехать, и мне вышили сорочечку. Моя двоюродная сестра, она и зараз там маленький музей висит в вёсцы. Ну, и мне места не хапило, але уже у меня некая думка была, что треба поехать у Гомель, выучить нотную грамоту и по нотам играть. А як бацькі ставіліся да гэтага? А бацька быў супроць. Ён от любіў настаўнікам, калі кім хочаш, настаўнікам, урачом, інжынерам, но больше у яго чамусьці было настаўнік, самай паважанай прафесіі і ўрач. Ну так мои браты трое стали врачами, а двое, я і малодшы брат мой, інжынер. Ён казаў, што у бацькі было 5 сыноў, 4 разумных і 1 музыкант. Гэта я. Михаил Павлович, вось сёння, дзякуючы фондам Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі, у нас ёсць такая магчымасць адправіцца ў падарожжа і пабываць на самых розных канцэртах з удзелам народнага хору. А калі ўсё-таки бацька, ну, скажем так, прызнаў вашу прафесію? Ой, не скоро. Не скоро. Я уже кансерваторыю скончыў, працаваў я уже з хорам народным, тады народны хор БССР, і даваў канцэрт у Зялёным лузе, там нейкае ёсць вышэйшае палітычнае вучылішча. І генерал, начальник вот этого училища, после концерта запросил меня, пойдем ко мне в кабинет, и там по чарочке, может, зробим. А я говорю, вы знаете, у меня тут батька тоже приехал с вёски на концерте, так бери батьку зови. Ну, я позвал батьку, мы, конечно, выпили по чарочке коньяка, приехали до дому. Вот. І тоді батько каже, ти знаєш, Мішка, от я зараз повірю, що і музикантом можна бути і жити. З самим генералом коньяк пив. Вот так. Таким з гонором, аж подрос. Михаил Павлович, а расскажите, калі ласка, про ваших настаўнікаў, про педагогаў. Я лічу, що мені вельми повезло. Коли я поступил, уже после 10 классов класс попал Раисы Тимофеевны Красницкой. Спасибо ей, конечно, что она была и педагог, и як мать, и такая потребовальная, сама такая мажорная, вся голос шиковный. А в консерваторию я тоже попал, тоже светлая память, к Анне Павловне Зеленковой. Вот эта потребовальность ихняя сыграла такую добрую ролю, і я ім удзячны. Я прапаную зноў звярнуцца да нашых фондаў. Это песня-баллада, это про человека,
які, може, лепшай долі шукав, не едь, синку, маці уговаривала, сиди дома, не послухав, все свое, життя згубив, і маці далека, і ён на чужбині. А сваты были зеленые дубы, а дробные пташечки – его свашечки. Вот такая поэзия народная. Знаете, я завсёды не мог, мне слезы завсёды, даже сейчас. Пригожили вельми сум, да. Геннадзій Іванович Тітовіч, магутная фігура ў беларускім мастацтве. У 1973 годзе вы у калектыве, які ён узначальвае, галоўны хармайстар на той момант дзяржаўнага народнага хору БССР. Скажыце, калі ласка, вось як вам працавалася разам? Якім ён быў чалавекам? Ведаеце, я думаю, што калі б я з Тітовічам не сустрэўся, і калі он не запрасіў на работу раней, я б, мусіць, і не быў бы ў народным, так сказаць, мастацтве. Я ўжо працаваў з капэлай трактарнага завода акадэмічнай. Разам з Шырмай мы выступалі на ўрадавых канцэртах. Шырму я ведаў раней, чым Тітовіч. Там я думаў працаваць у капэле. Але так здарылася, што на 5-м курсе хор консерватории совместно с хором радио давали такие отказные концерты каждый год, ну, в филармонии. Я, как выпускник, рихтовал концертную программу, где был твор Танеева «Складаны», двуххорный хор, такой симфоничным развитием «По горам две хмурых тучи». Тады Роўда быў заняты. Твор это складана, ён мусіць, ну як так думаю, што не мог асіліць, і в дзень канцэрта сказаў, што я буду дырыгаваць. А я ні разу не стаяў перад хорам, я хора не знаю, двуххорны хор, дзе хто стаіць, куды вот один хор, другі, то ж трэба тоже ужыцца в эту справу. Так. І ім же мяне трэба разумець. Конечно. Раніцой на рэпетыцыі я не мог остановить ногу. Вот так она у меня стукала. От хвалявання, так? Конечно, да. Вечером после концерта на сцену заходит Флярковский и Геннадий Иванович. Нашли меня. Флярковский говорит, вы с тяжкого положения вышли с честью. Где-то, наверное, кто-то подсказал, в какой ситуации попал. И тут мне Геннадий Иванович запрашивает хормайстером. 68-й год. Как раз я заканчиваю. И вот было уже 50 годов, как я в хоре працую. Почти 6 годов я с Геннадием Ивановичем побыл. І я ад яго яму вельмі удзячны. Вы ведаеце, такое багатае вобразнае мысленне от народнай песні, тэкста, верша, што я, насколько я мог, я лічу, што я добра тоже адчуваю, я ад яго этому навучыўся. Глыбіні вот этой вобразнасці народнай і прыгажосці, там, знаете, там і разум, там і талент народа у этих народных песнях. Не то, что сейчас это однодневки песни масс-культура, не знаю. Это такая короста на этом здоровом народном теле. У наших архівах ми знайшлі запис 1973 года. І разом з телеглядачами я пропоную нам узгадати білоруську народну пісню «Продай, бабуля, бычка». Да. Ой, да продай, бабушка, бычка, ой, да продай, бабушка, бычка, ой, бычка, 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 продай, бабушка, бычка. Ну, якого? Лисого. Я ну мені лиси, ян помиє, відри міси, я ну мені не бла.
картинка такая бытовая, народу даспадобы. Ён у мяне буры-буры, заганяе свінні куры, ён у мяне рабы-рабы, ён веселый каля бабы, ён у мяне веселый, ён по моей любимице, ён у тебя не благий, ён у тебя дорогий. А колькі дасі? 30 рублёў і годзе. Давай! Калі я быў прыдворным, Геннадий Иванович быў мастацкі кіраўнік, ён это ўсё, так сказаць, узначальваў, рэпертуар шукаў, направляў. І я прыходзіў к яму: Геннадий Иванович, песня зроблена, артысты ведаюць тэкст, літаратурны, ведаюць тэкст музычны. Што вы хочаце на контдраматургіі? Хаця у меня свои тоже были думкі. Михаил Павлович, мы, калі рыхтаваліся да нашай праграмы, знайшлі вельмі шмат, спадзяюся, цікавых фрагментаў. І з вашым удзелам музыканты, артысты віншуюць мэтра з юбілеем. Выдатна. Вы себе познали у кадры? Да. Молоденький, да. Чуб такие. Да, еще ж, да, и крутился. Геннадий Иванович любил эту песню. Где солодкий мед, там на целый год, а где кислый квас, там не будет нас. Говорил, да. Скажите, калі ласка, па якіх крытэрыях вы адбіраеце музыкантаў, вакалістаў у свой калектыў? По-перше, женщина была пригожа такая, как вы. Так. О, Раз. иду. Уже рост уже не так важный. Ну, голос треба. Инструмент как был. Односины, то тоже. Память музычная. Много таких якостей, які потребує чоловік, який займається музикою, співами, танцями. Михаил Павлович, вы сфарміравалі высокапрафесійны калектыў, які ў 1983 годзе адным з першых у Савецкім Саюзе атрымаў званне акадэмічнага. А вось які стыль пераважае у сённяшняй акадэмічнай музыцы? У нас і быў, і ёсць, Так. і пакуль я буду, будзе народны стыль. Так. Таму што я такую клятву даў, што тую справу, якую пачаў Геннадий Иванович, вот я буду продолжать. Сподобается кому это, ці не сподобается, але народный хор Республики Беларусь, який уже национальный хор, без этого не может. Дух беларускі, беларускі рэпертуар, і ён будзе. І тады ён быў. Акадэмічна нам далі не за стыль, Так. а за ўзровень. Ой, детка, мне и так ладно. А я Валя, полюбила, я Валечка Саралечки купила, я Валечка душа ласковая, Саралечка без коляски была, а колечко у Патулики была, я кишенька у садочку взяла, прочитала, ты постигла, оставили того. Вось вяртаючыся якраз да хора, такое дылетанцкае пытанне. А як складаней спяваць? У хоры ці ўсё ж такі саліраваць? Бо у вас такія салісты, імёны якіх, ну, прынамсі, яшчэ колькі дзесяткаў гадоў таму уся Беларусь ведала. Солістам кожны не можа быць.
Тому що для цього треба вибітний голос. От. І не тільки голос, і, як казав, це музична інтонація, тембр голоса, діапазон голоса. От як у нас народна артистка Валя Крилович. І вона може і в підвалі співати, і вона може в небесах співати. Переходить вже в другий стиль народний, академічний. Вона вже Солов'я Аляб'єва висвистує. Видите, но это редкие экземпляри, Божий дар. Вот, да. А співати, добре співати, коли складано може тому, хто хоче добре заспівати і в хорі, да Боженька не дав тих якостей, які треба. А так, звісно, не дай Бог, один чоловік чуть-чуть не туди. Це як мікрони добивати, знаєте, в промисловості. Чуть не туди все. Це у бочку меда ложка дьогцю. Михайло Павлович, ви узгадали зараз ім'я Валянціни Крилович. А ми у наших фондах знайшли вось гэты музычны запіс. Счастье, ведь песню, что светло колисти, на ноги вставляла тебе у соловьиной колыси, береза листа не изгоняла с души все напасти, як ёй припадала, не раз кабаля болю не упасть. Ну, тут чудовная песня. Ну, я тут уже для хора приложил тоже, накольки мог, руку. А песня чудовная, песня Матчина так дивная. У Молодежні ви постійний гость? Фестиваль, там же это поэзии, Так, и белорусской песни, поэзии, и песни, да. На жаль, не каждый год. В прошлом были, и за прошлым не были. А хотелось бы, потому что он так лечится больше песенный народный. Вот. А летом народного мало. Скажите, калі ласка, Михайло Павлович, вось вялікі складаны калектыў, вы з імі праводзіце шмат часу. Якія святы, а якія дні будзённыя? Ну, святый день это выходный. Хоць адзін ёсць на тыдні? Ну, есть, конечно. И больше даже працавали бы, але великая сейчас справа в концертной деятельности. Я кажу, что зараз концерт найти, як гриба зимой под снегом. Для нас концерт это тоже уже свято. Раней при былым, а ён не один, там был в Советском Союзе, мы давали по 170 концертов у год. Вы музыкант, вы фольклорыст, этнограф, а вось артысты хора, удзельнікі музычнага калектыву, яны займаюцца пошукавай работай? Не, ведаеце, калі так честно сказать, так специально не. Вот люди, та же самая Валя Крилович, она військовая женщина. И она то, что там чула, она привезла с собой. И так же другая, и третья. Михаил Павлович, народны хор, які вы ўзначальваеце, ну, па-сучаснаму, калі сказаць, гэта такі сапраўдны беларускі брэнд. Марка высокай якасці беларускага песеннага, народнага, фальклорнага мастацтва. Вы таксама бывалі з канцэртамі не толькі па Савецкім Саюзе, але ж, ну, далёка дзе і па-за межамі. Вось калі вы згадаць, у якіх краінах былі, як тамтэйшы слухач прымаў вас, прымаў беларускую песню? Белорусы с белорусской песней, с белорусской музыкой, для них это экзотика. А в яких краинах были? Ну, европейские можно лечить, что все. Все, так.
Но мы были и в Корее Так. Паўночнай, мы были в Китае 2-3 разы. І асабліва там они таких же тембров не чулі. Такія тэмбры толькі ёсць у Беларусі, на Украіне і Расіі. Мы зараз паглядзім на экран і хачу ад вас пачуць, а што гэта за песня гучыць, на якой мове? Ариран, ариран, арарию. Ариран коеро, номоканда. Лориго, косининину. Зимний дом откасо, альпюнанда. А пра што тут у гэтай песні-то? Красота А, природы, увогуле, Ариран. сяроддзе. Да, Ариран, да, Тое, што какая-то. навокал. Да. Народная песня корейская. Мы зрабілі апрацоўку. Так. І гэта фестываль прысвечаны Кім Ір Сену. Яшчэ Кім Ір Сен тады жыў быў. Паўночная Карэя. Паўночная так. Карэя, да. І вот солировала Лена Ромашкевич, заслуженная артистка в Беларуси. Они восхищались, и специалисты, в этом голосу, вот, который она сделала под корейку. Так. Да. Имитация Что- стопроцентное И совпадение. главное, что чистейшее произношение нам сказали, словесное. И такой колорит, вот, голос Глядишь на кореянки. экран, пригожая Да. славянская Вот женщина. она. Да, вот она. Хор складаецца з 3 груп. Гэта харавая, танцавальная і аркестравая, так? Да. А колькі ўвогуле чалавек у хоры? Зараз каля сотні. Такую ж грамаду трэба ж арганізаваць? Эта громада заўсёды, знаете, комплект не быў стопроцентны. Маладыя дзелкі То замуж. замужем. А бывает, что вакансии просто берем, як кажуть, отборных и на выгляд, и на якость. Настроение больше! А! Спасибо вам. Спасибо. Да. У меня сейчас шикарный голос, певица Наталья Базаревич, девичья конюх. В хоре работа 4 детенка народила. Да. И она То можа я мой- хутка ў хор прыйдуць. Як там будзе, но она сама вельмі патрэбна хору. Шикоўны голос. Аркестравая група. Вось пра іх раскажыце, якія інструменты, як фарміравалі, ці штосьці змянілася за гэтыя дзесяцігоддзі? Галоўнае, так сказать, мышечная сила – это баяны. Противовес для ласки 4 скрипки. У нас есть флейточка, хорошая девочка, она еще учится в консерватории. Кларнет у нас есть, контрабас есть, ударные инструменты есть, цимбалы у нас есть. Ну, коли треба, так і рожок є, де що к чому панує, як кажуть. Да. Дудочки всякі є, гармошки. Танцавальная група ёсць, але ж я памятаю, што ёсць такія цікавыя праграмы, дзе статычна
хор ніколі не знаходзіцца, таксама рухаюцца. Ну, гэтая драматургія якраз і твора, і праграмы. Мы стараемся так рабіць, каб это выглядала як спектакль вясковы. Вёсцы і спяваюць, і танцуюць у перемешку. І глядач это лепш успрымае. Так што вакальных, харафічных кампазіцый вельмі многа. У 2002 годзе за высокія дасягненні музычна-харавога мастацтва дзяржаўны акадэмічны хор Рэспублікі Беларусь імя Цітовіча быў удастоены ганаровага звання нацыянальны, прысваенне якога стала новым стымулам для далейшага творчага развіцця калектыву. Сёння нацыянальны акадэмічны народны хор Рэспублікі Беларусь імя Цітовіча пад кіраўніцтвам Міхаіла Дрынеўскага з'яўляецца прызнаным лідарам народнага харавога мастацтва ў Беларусі, сапраўднай творчай лабараторыяй, збіральнікам і захавальнікам нацыянальнай спадчыны беларускага народа, яго візітнай карткай на міжнародным культурным узроўні. Вось як пішуць пра вас. А ганарыцеся такімі высокімі дасягненнямі свайго калектыву? Ну, а чаму не? Калі правду казаць, так што? А правда? Дзякуй Богу, што мы дараслі да этого. І мы думаю, што першы калектыў такое званне атрымаў нацыянальны. Як і акадэмічны калісьці ў 83-м годзе, так і в гэтым годзе, у 2002-м нацыянальны калектыў. А скажыце, хто-небудзь летапіс калектыву вядзе? Ну, специально не. Некие архивные материалы, что-то? Не, ну что-то у нас там, насколько это можно. А нема часу гэтым займацца? За гэтым тэлебачанне будзе сачыць? Да, мне-то точно нема калі. Ад нашых кіраўніцтва граматы, падзякі. А гэта вот польскія граматы, і одна, і другая, і трэця. Шмат у нас за столькі гадоў, шмат усякіх дыпломаў, перамог. Мы з'яўляемся трижды лаўрэатамі гран-пры у міжнародных конкурсах царкоўнай музыкі. Мы ганарымся гэтымі сваімі заваяваннямі. Якім чынам прыйшла думка да вас, што трэба ў рэпертуар узяць таксама і духоўныя спевы? Як да гэтага ставіліся вашы музыканты? Ведаеце, всякие были. Даже выказывали, а это не наше, а навошта это нам? Это не наш репертуар. Ну, але я зараз сам себе могу похвалить за то, что я может, где-то и скучал по академизму. И лічыў, что церковная музыка – это вышэйшы пілатаж, и акапельные спевы. Это в хоровой справе это самая высокая, так сказать, культура. Выросли у гранты. Это не просто. Это нашим народным голосам, жаночим особливо, треба перестроиться, треба перенастроить себе струны свои голосовые и мозговые, чтобы забыть народность, а молиться Богу. Полоская земля воссияла в
Вы ведаете, мы с великой и радостью, и отказностью взялись за эту справу. І то дякуючи Віктору Малих, музикант з великої літери, ми много працовок його співаємо. І він нам удячний, ми удячні, що він пише опрацовки шиковні. Це нелегкая праця, це велика праця і відказна праця. І ви бачите, ми лічимо, що ми справились з цією великою темою. Вот это його творчість і наша совместная нас так зблизили, здружили, що ми вже від його знов чекаємо що таке цікаве. У творчасці вы звяртаецеся і да ваеннай тэматыкі. Самі нарадзіліся напярэдадні вайны. Скажыце, калі ласка, Михаил Павлович, а ці ёсць у вас успаміны пра вайну дзіцячыя, якія вось дагэтуль засталіся? І хто з вашых родных быў на фронце, хто ваяваў? Ну, па-першае, бацька ваяваў. Прыйшоў, дайшоў да Берліна, як казаў, ён мінамётчык быў. Да, говорю, що я з мінамёта аплёваў Рейхстаг. Да. Ну, а маці, нас уже было 4 дзяцей, 5-й сын пасля вайны радзіўся, Грыша. Маці, я думаю, що їй було ще горш, чим бацьку на фронті, у тилу. 3 гады у лесе, у болоте хавались. Михаил Павлович, я ведаю то, што хор неаднойчы прымаў удзел у святочных канцэртах тут, у Мінску, на 9 мая. І вось я хачу, каб мы зараз ізноў паглядзелі на наш экран наступны фрагмент. Як оркестр плаче. Это Эдуард Ханок, «Дорога партизанская». Он писал для мужчинского хору, а мы присоединили сюда и еще жаночий хор. И он эмоциональный попал, Эдуард, прямо в эту кропку. Мне падаецца, што музыкант такога ўзроўню, як вы, гэта ўжо і грамадскі дзеяч. Ці дапамагае збліжэнню народаў музычная культура? Золотые словы Мао Цзэдуна, что мастацтво – это золотый мост сяброўства между людьми. Думаю, что музыка не меньше, а может большую роль играет, чем дипломатия. Сапраўдная музыка, она доходит до души, до сердца, до розуму доходит. И чему же не усваляваться, допустим, той же шиковной музыкой Китая, Европы, Россия. Музыка не мае межаў. Не мае межаў, да. І якраз вось пра тое, што музыка, яна здольная крануць душу чалавека, нейкія яго стрункі яго душы. І вось зараз на нашым экране якраз яшчэ адзін прыклад таго у выкананні хору.
вот эта наша девочка, шикарная душа. Рената. Пока земля еще вертится. Михаил Павлович, вы профессор кафедры хорового дирижирования Белорусской державной академии музыки. Расскажите, коли ласка, вось про эту вашу работу. Слово же сама консерватория. Ничего нового мы не изобретаем, а пользуемся тем, что есть, веками создавалось всем миром, всем светом. Учим детей, уже не детей, уже это взрослые люди, хоть молодые. Музыки, восприятию, главное, музыки. До людей донести вот эту богатство, вот эту прелесть, можно скрытное, так сказать. Надо самому быть не гостем в этой справе. У гонар Михаила Дрынеўскага, ураджэнца Лельчыцкага района, раённым выканаўчым камітэтам прынята рашэнне аб правядзенні ў Лельчыцах рэгіянальнага фестывалю песеннага мастацтва «Гэты дзіўны спеў з глыбінь народных» на прыз Михаила Павловича Дрынеўскага. У ім бяруць удзел калектывы мастацкай самадзейнасці, асобныя выканаўцы з 10 раёнаў Гомельскай вобласці. У 2009 годзе рашэннем Лельчыцкага раённага выканаўчага камітэта Михаилу Павловичу Дрынеўскаму прысвоена званне ганаровага грамадзяніна Лельчыцкага района. Мы ведаем таксама, што ў роднай вёсцы працуе музей, які прысвечаны вам. Ёсць. Вось. І ў школе, і ў клубе. А вось раскажыце, як вы ставіцеся да вось такога прызнання вашай творчасці? Ну, не знаю, знаете, калі заходишь, вот, а там што засталось ад бацькоў, і шкафчыкі, якія бацька сам рабіў, і інструменты, то там і акардеончик, там і баянчик, там тканіны, там моя вот эта сорочечка, якую мне вышивалі у 57 годзе на всемірны фестываль моладзі студэнтаў. Так яна засталася, ні разу не адзеваная, але для гісторыі. Есть ложа там стаіць, подушки стаять. Ну, вот такое. Все равно я зайшоў дадому. Вось мяне яшчэ зацікавіла на прыз Михаила Павловича Дрынеўскага. А які прыз уручалі? Там не один прыз. Так. Там много, але галоўнае, так сказать, першае месца альбо гран-пры, ну, это уже самым лепшым выканаўцам, альбо солисту, альбо ансамблю, альбо хору. А так район, конечно, спасибо
Дякую їм, що допомагають. А ми зараз, ось сидячи тут, у нашій утульній кінозалі, пропонуємо завітати у ваш музей. Глядім на екран. Будь ласка. А кто так подводит? Мы рады бачить вас на нашей земле. Примите от нас хлеб наш и соль насущный. Дякую. Ну не чекав, їй Богу. Я Чому ж не чекав? вспоминаю, гляжу Да, на Надю, розповідь. вспоминаю 50-ті годи. Яким тоді він був? Ой, худенький, маленький. Молоденький. Маленькие синеоки такие. Веселенький паренек. І вже співав. Співав, іграв. Співав. Да. А часто буваєте на родиме у Тонежа? Не, ну, один раз точно на Пасху. К родителям, на могилки. Михаил Павлович, і таке традиційне бліцапитання для героїв нашої програми, гостей нашої студії. Ваше любиме місце у Мінську? По молодости, так любимое место у меня было, конечно, летом. Это озеро Комсомольское, там, где можно было покупаться. Вот. А зараз мусить любимое место все равно застаецца праца. Михаил Павлович, што стаіць на другім месцы пасля працы? Ці не памылюся, калі скажу, што адпачынак? Ці ёсць на яго час? Ведаеце, я як-то без адпачынку пражыў усё жыццё. Як? А вот так. По молодости каникулы – это вёска. А вёска ж Праца. Праца, толькі праца. Это калгас, это бацькі, это тёткі, дзядзькі. Ни одного дня, и даже в выходный день, в неделю, як быццам грех працаваць. Ну, кажуть, працаваць не грех. Працавалі. Чтоб я чакаў какого-то адпачынку, адпачнуць, і што мне такого у прыродзе няма. Беларуская кухня. Якія самыя любімыя стравы? Дранікі. Ці водзіце вы аўто? Не. Только 30 километров я проехал, и все мое авто кончилось. А правы былі? Были, но не ведаю зараз дзе яны. Хто вашы сябры? Гэта творчыя асобы з іншых нейкіх прафесій? А мне, калі чалавек даспадобы, мне уже профессия не цікавіць. Галоўны чалавек. Чалавек галоўны, да. Вы шчаслівы чалавек? Думаю, что да. Чаму я так адказваю, што от калі б мне пачаць жыццё знова, так сказаць, мусіць, я пайшоў по тому шляху. Я без песні, без музыкі не магу. Михаил Павлович, я удзячна вам за добры настрой, за вельмі цікавыя ўспаміны. Ад імя ўсёй нашай творчай групы я хочу пажадаць вам, каб быў час ці працаваць, ці адпачыць. Вы самі для сябе выбераце, што на гэты момант самае галоўнае для вас. Здароўя, творчасці і яшчэ не адной сустрэчы на канцэртных пляцоўках і нашай краіны, і, магчыма, і ў замежжы. Дзякуй. На сцене Национальный академичный народный хор Республики Беларусь імя Геннадия Титовича. Мастацкий кіраўнік, народный артист Беларуси Михаил Трынеўскі. Паважаныя тэлегледачы, мы былі рады новай сустрэчы з вамі. Рады былі ізноў прыадкрыць для вас вялікія кінавідэафонды Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Калі у вас з'явілася жаданне набыць відэаматэрыялы для ўласнага архіву, калі ласка, звяртайцеся да нас.
Дасылайце свае прапановы, каго б вы хацелі ўбачыць героем нашай праграмы. Пакідайце свае пытанні на нашых старонках у сацыяльных сетках. Да наступнай сустрэчы!